Кніга выхаду, раздзел 26. Скінію зрабі так. Зрабі 10 палотнаў скручанага весону і з гіяцынту, і з пурпуру, і з чырвані, з херубінамі, выканамі стракатай работаю. Даўжыня кожнага палатна хай мае 28 локцяў, а шырыня кожнага палатна хай будзе 4 локці. Усе палотны павінны быць аднаго памеру. 5 палотнаў хай будуць звязаны адно з адным, і другія 5 палотнаў хай будуць звязаны адно з другім. Зрабі гіяцынтавыя петлі на краі аднаго палатна, на краі злучэння, і такім жа чынам зрабі на краі апошняга палатна у другім злучэнні. 50 петляў зрабі на адным палатне і 50 петляў зрабі на вяршыні палатна, што знаходзіцца ў другім злучэнні, прасунутыя так, каб пятля прыходзіла насупраць пятлі. Зрабі і 50 залатых аплікаў, якімі патрэбна злучыць палотны, каб скінія была аднім цэлым. Зрабі і 11 пакрыццяў з казінай поўсці на палатку над скініяй. Даўжыня аднаго пакрыцця хай мае 30 локцяў, а шырыня 4. Хай усе 11 пакрыццяў будуць аднолькавага памеру. Злучы 5 з іх асобна, а 6 злучы асобна між сабою так, каб 6-е пакрыццё зрабіць падвойным адносна шырыні даху. Зрабі 50 петляў на краі апошняга пакрыцця для аднаго злучэння і 50 петляў па краі другога злучэння. Зрабі 50 медных аплікаў, якімі павінны злучацца петлі, каб з усяго атрымалася адзіная палатка. А што застанецца з пакрыццяў, якія рыхтуюцца на дах, гэта значыць адно пакрыццё, якое з'яўляецца больш шырокім. Накрый сярэдзіны яго задні бок скініі. І хай вісіць локаць з адной часткі, з другой – другі, які з'яўляецца даўжэйшым за пакрыцці палаткі, накрываючы абодва бакі скініі. Зрабі іншае пакрыццё на палатку з барановых шкур, пафарбаваных у чырвоны колер, і яшчэ другое пакрыццё верхняе сініх шкур. Зрабі і дошкі для скініі з дрэва акацыі, каб яны стаялі. У даўжыню кожная дошка хай мае 10 локцяў, а ў шырыню 1,5 локця. На кожнай дошцы хай будуць 2 шыпы, каб злучацца адно з адною. Так хай будуць прыгатаваны ўсе дошкі скініі. Так зробіш 20 дошак для паўднёвага боку, што глядзіць на поўдзень. І пад іх зрабі 40 срэбраных падножжаў, па 2 пад адну дошку, каб кожнае падножжа падтрымлівалася адным шыпам адной дошкі. Хай будуць таксама 20 дошак для другога боку скініі, што глядзіць на поўнач. І для іх 40 срэбраных падножжаў. 2 падножжы хай падкладваюцца пад адну дошку. А для задняга боку скініі на захад зрабі 6 дошак. Зноў 2 другія дошкі, якія будуць стаяць па вуглах на заходнім баку скініі, зрабі. І яны хай будуць падвоеныя, злучаныя ў одно цэлае знізу да верху. Так хай будзе з гэтымі 2. Хай будуць яны на абодва вуглы. І так будзе 8 дошак. Для іх срэбраных падножжаў 16, бо налічана 2 падножы на одну дошку. І зрабі жрэткі з дрэва акацыі, 5 для падтрымкі дошак на адным баку скініі і 5 другіх для другога боку скініі. І такую ж колькасць у заходняй частцы. А сярэдняя жэрдка хай праходзіць пасярэдзіне дошак ад аднаго краю аж да другога. А самі дошкі пакрый золатам і зрабі для іх кольцы золата, з дапамогай якіх жэрдкі будуць падтрымліваць дошкі, і пакрый іх залатымі пласцінамі. І пастаў скінію паводле ўзору, які быў паказаны табе на гары, і зрабі заслону з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага весону, стракатай работы з вытканымі херубінамі. Павесіш яе на 4 слупах з дрэва акацыі, якія хай будуць пакрытыя золатам, і хай маюць залатыя аплікі, дзе срэбраныя падножы. І прасунь заслону ў аплікі, за ёю пакладзі каўчэг сведчання
І хай ім аддзяляецца месца святое ад найсвяцейшага. Пакладзі і перамону на каўчэг сведчання у месцы найсвяцейшым, і стол па-за заслонай, і насупраць стала на паўдзённым баку скініі падсвечнік. Стол жа хай стаіць на паўночным баку. Зрабі заслону на ўваходзе ў скінію з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага вісону, з злататканай работы, і пакрый золатам 5 слупоў з дрэва акацыя, перад якімі будзе праведзена заслона. Хай аплікі да іх будуць залатыя і падножжы медныя.